На працягу 2 гадоў намеснік дырэктара дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы нумар 1 Пінска прысвойвала грошы, атрыманыя установай ад бацькоў вучняў, залічаных на платнай аснове. 88 фактаў прысваення грашовых сродкаў ад 19 вучняў і амаль на 3000 рублёў папоўніўся уласны кашалёк. Одна из тренеров-преподавателей получала сумму денежных средств за предоставляемое ей право проводить замены в учебно-спортивных группах. Также присваивала деньги от незаконных командировок и по другим. В отношении нее возбуждено 3 уголовных дела, она освобождена должности и также освобожденный директор. А вось дырэктар Столінскай дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы па суме прысвоеных грошай сваю калегу пераўзышоў. Ён узбагаціўся больш як на 10 000 рублёў шляхам прысваення заработнай платы зволенага раней супрацоўніка установы, а яшчэ спраўна налічваў сабе зарплату за трэнерскую дзейнасць. В то же время контролеры при посещении зала в городе Речице были сильно поражены состоянием зала. Дети занимались в зале при прогнивших полах. Спортивный инвентарь практически весь пришел в негодность. Акрамя таго, Дзяржкантроль і фінансавая міліцыя выявілі 32 факты адсутнасці работнікаў Столінскай дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы на працоўным месцы. У рабочы час спецыялісты установы адукацыі выязджалі за мяжу Беларусі ва Украіну. Аднак і гэта не ўсё. Вопрос осуществления тренерско-преподавательской деятельности лицами непрофильной квалификации. К чему может научить тренер по плаванию, если у него квалификация стрельба из лука? Па ўсіх выяўленых фактах дадзена прынцыповая ацэнка дзейнасці службовых асоб. Узбуджана 5 крымінальных спраў. Кіраўнікі абедзвюх спартшкол звольнены. Незаконна прысвоены грашовыя сродкі ў суме 23 000 рублёў вінаваты вярнулі ў бюджэт. Марыя Кобец, Юрый Печур, Александр Дзяшенко, тэлерадыёкампанія «Брэст».